Марыя Сініцкая прыехала ў Гомель з Мінска на STEM-фестываль ужо не першы раз. У мінулым дзяўчыну захапіла робататэхніка і праграмаванне. А ў гэты раз яна знайшла свой запал у прымяненні штучнага інтэлекту. Інавацыйныя прылады могуць быць выкарыстаны для вырашэння розных практычных задач. Дзяўчына вырашыла ўжываць ІІ з мэтай генерацыі малюнкаў для праектаў і прэзентацый. Вчера проводились мастер-классы в медицинском университете, и там к нам приезжал хирург. Рассказывал, в чем плюс искусственного интеллекта в медицине. Очень интересная тема. Про него очень хорошо рассказали, то, что он улучшается, все показали. То есть я про него уже столько много чего узнала за тот же вчерашний день. Галоўная мэта фестывалю – зрабіць дасягненні беларускай навукі больш даступнымі для моладзі, прыцягнуць таленавітых дзяцей да вырашэння важных задач. Так, падрастаючае пакаленне можа адкрыць у сябе цікавасць да навукі, медыцыне або праграмаванні. Папярэдняя падрыхтоўка не патрабавалася. Усе жадаючыя маглі ўдзельнічаць у лабараторных работах, вырашаць актуальныя задачы і атрымліваць новыя веды без лішніх бар'ераў. Вчера на открытии я дала слово представительнице из Бреста. Она методист отдела химии и биологии. Она говорит, мы приезжаем, ночь едем, но таких мастер-классов мы нигде не видели. У нас в Бресте такого нет. На минских конкурсах такого нет. А вот у вас в Гомеле такая организация. Очень приятно было слышать. И когда есть такая оценка, хочется и проводить фестиваль. Тем более, что детям нужно. Майстар-классы и конкурсы, якія праводзяцца 2 дні, дазваляюць кожнаму паспрабаваць свае сілы ў сучасным праграмаванні, робататэхніцы або ў інжынірынгу. А не менш важнае – знайсці новыя знаёмствы і пагутарыць з аднадумцамі з усёй краіны. Я люблю проявлять свои лидерские качества и работать с новыми ребятами, знакомиться. Фестиваль – это отличная возможность познакомиться с ребятами из различных городов. STEM-фестываль не просто мерапрыемства, а важный крок да фарміравання будучыні беларускай навукі. Ён дапамагае маладым людзям зразумець важнасць навукі ў сучасным свеце, развіваць свае навыкі і натхняцца на новыя дасягненні. Будучыня краіны залежыць ад тых маладых талентаў, якія ўжо сёння пачынаюць свой шлях у свеце ведаў і інавацый. Олеся Гурин, Вольга Гайдаш, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».